Легенда пра каханне Міндоўга. Назва Любча цешыць сваёй прыгажосцю ды пяшчотай. У ёй, несумненна, хаваецца той жа корань, што і ў слове «любіць». Таму і легенды, якія ўзнікалі вакол Любчы, так ці інакш звязаны з гэтым пачуццём. Паводле адной з такіх легенд, менавіта тут, у Любчы, Міндоўг і сустрэў сваё каханне. А было гэта даўным-даўно, калі людзі яшчэ пакланяліся зямлі, месяцу і сонцу, а рускія і балцкія князі высвятлялі адносіны. Жыў на свеце магутны кароль, якога ўсе баяліся, а слава ягоная сягала аж да самога Рыма. Звалі гэтага велічнага караля Міндоўг. Ён быў магутны, адважны і моцны, але быў ён самотны. І ніхто не мог падзяліць з ім яго перамогі і нягоды. У летнія месяцы, калі яго з'яўляўся вольны час, ён любіў ездзіць на паляванне. А паляваць ён любіў недалёка ад цяперашняй Любчы. У тыя далёкія часы там раслі магутныя дубовыя лясы. Аднойчы, едучы па лесе, Міндоўг стаміўся і вырашыў прысесці ля ракі. Любуючыся краявідамі, ён заўважыў недалёка ад сябе на беразе Нёмана таямнічую незнаёмку. Зацікавіўся ён гэтым відовішчам і вырашыў паглядзець бліжэй. Прабраўшыся праз кустоўе і крапіву, ён наблізіўся да самога краю абрыву ля берага. Яго вачам паўстала прыгожая маладая дзяўчына, доўгія кучаравыя валасы, стан, як у грэцкай багіні, а вочы нібы зоры. Зачараваны яе прыгажосцю, стаў Міндоўг прабірацца ўсё бліжэй і бліжэй. І як раптам зямля знікла, і ён кулем скаціўся з краю вялікага абрыва наўпрост на бераг ракі, да ног прыгажуні незнаёмкі. І вось яны сталі адзін прад адным. Ён магутны і моцны, як наваградскі дуб, і яна далікатная, безабаронная, збянтэжаная. Як толькі наш волат устаў і захацеў прадставіцца, яна, не раздумваючы, дала яму моцную аплявуху. У гэтае імгненне пачуцці, якія ахапілі князя, спалучалі ў сабе патаптаны гонар воя і велізарнае жаданне не пярэчыць волі незнаёмкі. Знаходзячыся побач з ёй, ён адчуваў, што разам злучыліся дзве часткі аднаго цэлага: моц, адвага, пяшчота і пакорлівасць. І гэтае зліццё дзвюх пачаткаў, двух вялікіх сэрцаў зарадзіла вялікае каханне, якое людзі праносяць разам праз усё сваё жыццё. Гэтая, здавалася б, далікатная, безабаронная дзяўчына змагла заваяваць сэрца вялікага ваяра. А клікалі ж тую незнаёмку Марта альбо Морта. Менавіта яна стала жонкай Міндоўга, а таксама першай і адзінай каралевай Літовіі. А безыменнае да таго часу паселішча на Нёмне Міндоўг назваў Любеч, каб увекавечыць месца, дзе нарадзілася іх з Мартай каханне.